з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Єсус прапанаваў людзям іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобна да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Калі ж людзі спалі, прыйшоў вораг яго і пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Калі ж збажына ўзышла і дала плод, тады паказаўся каласоўнік. Прыйшоўшы ж слугі гаспадара дому, сказалі яму: «Пане, ці ж недобрае насенне пасеяў ты на полі сваім? Адкуль жа на ім каласоўнік?» Ён жа адказаў ім: «Вораг зрабіў гэта». А слугі сказалі яму: «Хочаш, мы пойдзем выплаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое да жніва, і ў час жніва я скажу жнецам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў гумно маё». Гэта слова Пана. Паважаныя расліны на полі Пана. Браты і сёстры, сёння да вас так звяртаюся, таму што сённяшняе Евангелле дазваляе пра нас так сказаць. Такі вобраз нам дае сёння Езус Христос у гэтым Евангеллі. Дае вобраз досыць добра зразумелы, досыць такі ясны, што нават дзеці, якія ніколі не мелі нічога супольнага з зямлёй, з працай на зямлі, што кожны можа зразумець, пра што сёння ідзе гаворка ў гэтым чытанні. Менавіта разумеем, што ёсць расліны добрыя, якія з'яўляюцца збожжам, культурныя расліны, высакародныя, якія пасеяў Пан Бог, якія прыносяць плён для яго, і Бог гэтых расліны хоча. Але таксама на полі растуць сарнякі, пустазелле. Гэта расліны менавіта непатрэбныя, якія растуць, яны заглушаюць збожжа, заглушаюць гэтым культурным раслінам высакародным, забіраюць ім зямлю, забіраюць ім патрэбныя элементы, забіраюць ім вільгаць, забіраюць ім сонца, каб яны менавіта не развіваліся добра. І, браты і сёстры, калі мы хочам паставіць сябе ці кагосьці ў месца гэтых раслінаў, то, магчыма, некаторыя з нас могуць мець такую спакусу, каб сказаць, бо ведаем, што ў нашым жыцці ёсць нейкія асобы, якія прыносяць нам цярпенне, якія нас горчаць, магчыма, і якія таксама прыносяць цярпенне цэлым народам, і можам у нашым жыцці сярод сваіх блізкіх, у нашай гісторыі, у гісторыі таксама нашай краіны знайсці такія асобы, якім мы бы не маглі прабачыць, якім цяжка прабачыць. І здаецца, што Бог павінен быў іх даўным-даўно ўжо пакараць, што Бог павінен быў ужо даўным-даўно гэтыя дрэнныя расліны, гэты сарняк, павінен быў вырваць яго і спаліць ужо даўным-даўно. А сённяшняя літургія слова нам кажа, што Бог міласэрны, што Ён доўгацярпялівы, што Ён шмат прабачлівы. І менавіта першае чытанне на гэтым засяроджвае нашу ўвагу, што Бог хоча кожнаму чалавеку даць навяртанне. Ён не хоча судзіць зарана. Калі мы яшчэ маленькія раслінкі, маленькая трава, як ведаеце, што калі пасеем нейкія кветачкі ці памідоры, ці нават агуркі, то яны вельмі падобныя, калі малыя, падобныя да сарняку. І калі б мы хацелі іх прапалоць, то ёсць вялікая небяспека, што вырываючы гэты сарняк, мы таксама можам вырваць і добрае насенне, добрыя гэтыя расліны. І таму Бог не хоча рызыкаваць намі, не хоча рызыкаваць нікім, хоча, каб кожны чалавек навярнуўся, быў збаўлены. І менавіта, браты і сёстры, гэты час нам дадзены, каб мы гэта заўважылі, каб мы навярнуліся
самі і шукалі менавіта гэтага навяртання. Як бачым на жыццё раслінаў, то бачым, што іхнае жыццё гэта змаганне за месца пад сонцам. І можна сказаць, што наша жыццё таксама такім з'яўляецца, што мы змагаемся за месца пад сонцам. Толькі мы змагаемся, браты і сёстры, не з нашымі бліжнімі, не з іншымі людзьмі, але нашым ворагам ёсць д'ябал, ёсць злы дух, які менавіта прыходзіць да нас, прыходзіць у наше жыццё і які нам забірае гэта сонца, які нам забірае вільгаць, якую нам дае Бог. Бог хоча даць нам ласку, хоча даць нам збаўленне, хоча даць нам шчасце. І менавіта злы дух прыходзіць у наше жыццё, і мы змушаны з ім змагацца. Браты і сёстры, як змагацца за гэтае сонца, за Божую ласку, нам можа растлумачыць кардынал Юзеф Ратцингер. Ён калісьці ў 83 годзе дакладна абвяшчаў навукі рэкалекцыйныя для папы рымскага святога Яна Павла II. Як ведаеце, кардынал Юзеф Ратцингер пасля смерці Яна Павла II стаўся папай рымскім, яго ведаем як Бенедыкта XVI, папа на пенсіі, як яго мы называем. Дык вось ён казаў, даваў такі прыклад. У кнізе Другазаконня ёсць такі момант, апісваецца, калі Бог дзеліць зямлю Ізраэля, усю краіну дзеліць паміж плямёнамі. Паміж кожным родам, кожнай сям'ёй, было ўсяго 12 родаў, ён дае гэтую зямлю, дае спадчыну, што кожны род атрымае сваю нейкую частку. І ўсе атрымалі зямлю, якая павінна іх карміць, якая павінна даваць жыццё, якая павінна утрымліваць менавіта гэтых людзей. Але род Левія, гэта 4-й сын Якуба, яны не атрымалі зямлі. Яны сталіся родам святарскім. Усе сыны Левія потом становіліся святарамі, і яны не мелі зямлі. Бог сказаў ім так, што я, Бог, буду вас карміць, буду вам даваць жыццё і буду вас утрымліваць замест зямлі. Але за тое, што я буду пра вас клапаціцца, вы павінны стаць перад панам і служыць яму. І браты і сёстры, гэтыя словы стаць перад панам і служыць яму, яны нам дапамагаюць, паказваюць, як трэба менавіта змагацца за гэтую ласку, за гэтае сонца і дождж Божай ласкі, якія мы патрабуем, каб збавіцца. Слуга, каб служыць пану, трэба быць слугой, а слуга заўсёды блізка. Ён заўсёды ведае, што мае у сэрцы, што мае ў думках ягоны гаспадар. Слуга павінен таксама працаваць, каб прыносіць плён. Бог, які сее нас, які сее насенне, ён чакае ад нас, калі мы прынясём плён для Бога. І левіты, гэты народ святарскі, яны павінны былі клапаціцца менавіта пра тое, каб усе іншыя плямёны мелі ў сваім сэрцы такую чуласць на Бога, такую, каб яны былі уражлівыя, менавіта спадзяваліся на тое, што Бог ёсць, ён ім дапаможа, каб яны шукалі Бога. Гэта была іх місія, іх заданне. І менавіта чуваць перад Богам, гэта ёсць змагацца за ласку. І гэтыя словы мы пачуем у сённяшняй малітве эўхарыстычнай. Калі отец Константин будзе маліцца, то мы таксама пачуем, што мы праслаўляем Бога за то, што нам дапамагае стаць перад ім і служыць яму. Што менавіта тут, на эўхарыстыі, калі мы прыходзім у касцёл на імшу, тут Бог нас корміць. Тут ён дае нам ласку, тут мы атрымліваем сонца, тут мы атрымліваем гэтую вільгаць, каб узрастаць і прыносіць для яго плён. Таму, браты і сёстры, бачачы гэтыя словы, якія кажуць нам, што Бог выбачае, кожнаму хоча даць шанс, кожнаму хоча прабачыць, чакае, калі кожны навярнецца, давайце менавіта змагацца аб гэтае навяртанне, бо гэта таксама шанс для кожнага з нас, каб прыйсці, насыціцца тым, што Бог нам дае, і чуваць перад ім. Таксама давайце прасіць Духа Святога, так як кажа другое чытанне, што нам самім праз слабасць нашага цела вельмі цяжка маліцца, бо Бог ёсць Духам, і толькі Дух можа зразумець, чаго хоча Бог. Таму давайце прасіць Духа Святога, каб мы таксама маглі засяродзіцца на гэтай эўхарыстыі і за яе добра скарыстацца.